Вітаю, сябры. Я, напэўна, троху паламаю зараз сцэнар. Я Вадим Саранчукоў. Мне 39, я намеснік старшыні партыі БНФ. Я юрыст па адукацыі, рамеснік і эксперт па рэгіянальным развіцці. Разам з жонкай мы выхоўваем 3 сыноў. Я гарадзенец, я кандыдат у парламент па цэнтральнай акрузе. Але казаць сёння я бы хацеў не пра сябе, а пра нас з вами, пра наш горад і пра нашу краіну. Пра тыя выклікі і магчымасці, якія стаяць сёння перад Беларусю і гародняй, якія тычацца кожнага з нас і ўсіх разам. Бо няма дзяржавы без людзей і людзей без роднага краю. Сёння я шмат кажу слова «мы», хаця для мяне асабіста свабода асобы недатыкальная і найвышэйшая каштоўнасць. Каманда нашых юрыстаў дакладна разумее функцыі сённяшніх дэпутатаў, таксама як і сістэму іх прызначэння і падпарадкавання. Мы разумеем, што сённяшні парламент, па сутнасці, элемент вертыкалі ўлады. І сістэмны дэпутат не стане бараніць людзей, якія па-за сістэмай. Не стане клапаціцца пра горад і краіну, якім ён не абавязаны нічым. Мы па-за сістэмай. Але мы жыхары гэтага гораду, і это наш дом, нашыя вуліцы і наша краіна. Таму і размаўляць мы сёння павінны не толькі пра транспарт, дарогі альбо школы, не толькі пра еўрапейскі выбар для Беларусі, нацыянальнае адраджэнне і незалежнасць, вольны рынак, свабодныя выбары, дэмакратыю ці самакіраванне. Мы павінны ізноў навучыцца быць гаспадарамі сваёй краіны, свайго горада, сваіх вуліц. І навучыцца з самых азоў, з азбукі, дзе кожная літара – гэта каштоўнасць для ўсіх і для кожнага асабіста. Дзе А – гэта адказнасць за свой дом і бацькаўшчыну. Бо хата з краю, яна гарыць першай, і абыякавасць – гэта не пра гарадзенцаў. Дзе Б – гэта бяспека, бо ўсё, што мы робім, каб забяспечыць вольнае і бяспечнае жыццё ў Беларусі. Дзе В – гэта воля, гэта свабодны чалавек у свабоднай краіне. Дзе Г – гендер – гэта роўныя правы і гэта гарантыі поспеху для ўсіх. Дзе Д – гэта дом, наш дом і наш горад. Дзе ёсць жыццё, здароўе, інвестыцыі і канстытуцыя, самакіраванне і школа. І дзе кожнае «я» становіцца нашым агульным «мы». Для мяне вялікі гонар звяртацца да вас ад імя каманды 28. Каманды гарадзенцаў і для гарадзенцаў. Каманда, якая выбрала вялікую колькасць людзей, самых розных людзей, ад інжынераў да фрілансераў, ад айцішнікаў да дактароў, ад маладых мамаў да дызайнераў, каманды, адкрытай для кожнага, і каманды, для которой голас кожнага вельмі важны. Каманды, которая робіць усё магчымае для того, каб голас гарадзенцаў быў пачуты і ў гародні, і ў Менску, і па-за межамі нашай краіны. Мы пачалі доўгі шлях, і я ўпэўнены, што мы пройдзем яго годна разам з вами. Усё будзе гродна. Жыве Беларусь!